У сакавіку 21 года мяне арыштавалі на рабоце. Можна сказаць, з урока мяне забралі, прывялі в обшук у маёй кватэры, і на 3 дні я была заключаная пад варту у Полацку. Мяне выклікаў дырэктар і сказаў, што мы не будзем з табой працягваць кантракт. Всё, я ад адчаю такога, я просто напісала пісьмо ў немецкае консульства, прасіла абароны. У мяне дома была свая хата, быў свой пакой, былі мае кнігі. Гэта ўсё страчана, канешне, але я тут жыву ў вельмі добрых умовах, у інтэрнаце. У мяне вельмі добрыя суседзі, цікавыя людзі. Я ўражаная тым, наколькі сацыяльная дзяржава Германія, Нямецчына.